Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмеркаванне гэта сённяшнім эфірным дне мы пачнем з нашим гостем, кіраўніком агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва і сябрам коаліцыі за вызваленне палітвязняў у Беларусі Валером Ковалевским. Добрый день, спадар Валер. Добрый день, спадар Зміцер. Безумоўна, мы зараз абмяркуем і дзеянні коаліцыі, іх сустрэчы, іх візіты, іх дасягненні на фоне того, што адбылося буквально напрыканцы мінулага тыдня. Гэта вызваленне 250 палітвязняў у выніку перамоваў паміж Мінскам і Вашынгтонам. Але пачнем мы нашу размову з троху іншага. Спадар Валер па шчырасці агаломшыў нас усіх, мяне найперш, заявай пра тое, што гэта яго апошні эфір у студыі Еўрарады. Увогуле у эфіры Еўрарада ён сёння з'яўляецца апошні раз. Не патлумачце, што стала нагодай для такога кардынальнага рашэння, чым не дагадзілі? Так, не, найперш это все ж таки была не заява, гэта было сціплае паведамленне ў чаце. Ну і зараз я пацвердзіў тое, што сапраўды сціплае, не сціплае, вынік аднолькава нейкі шакуючы. Ну, я думаў, што мы падрыхтуемся да гэта, але тым не менш, сапраўды я давно думаў пра тое, які эфект ад таго, што менавіта я каментую дзеянні коаліцыі, ці нейкія падзеі ў свеце, якую гэта карысць нясе. І сапраўды са станоўчага могу адзначыць, што дзякуючы гэтым эфірам атрымалася праблематызаваць вельмі шмат сур'ёзных пытанняў і стаўлення дэмакратычнага руху да сваіх абавязкаў, да таго, як мы падыходзім да вырашэння крызісу ў Беларусі, як мы падыходзім да пытання таго, як вызваляць людзей у Беларусі. Я магу адзначыць, што за апошні год, прынамсі, гэтая дыскусія, яна моцна разгарэлася, ну, нават за 1,5 гады, калі вось пачала працаваць коаліцыі, калі я пачаў прыходзіць у эфіры з такімі новымі ідэямі, новымі поглядамі, разуменнем кантэксту, разуменнем таго, што можна было б рабіць у гэтай сітуацыі дзеля вызвалення людзей. І гэтая дыскусія прайшла досыць далёка. Бачым, што сапраўды гэтае пытанне стала прыярытэтным у грамадстве. Гэта не толькі моя, конечно, роля ў гэтым была, але і многіх іншых людзей. Ну, але прынамсі для мяне гэта было цэнтральнай тэмай за гэты час. Але былі і нейкія адмоўныя рэчы ў гэтым. Это тое, што гэтая праблематызацыя і вывад, яны часта суправаджаюцца, ну, такім даволі такой яраснай рэакцыяй, непрыняцця, нежаданне чуць пра альтэрнатывы. Гэта таксама і нейкія асабістыя выпады на адрас. То бок, скрываецца такое непрыняцце іншага пункту гледжання, крытыкі ўвогуле, бо, ну, як бы трэба крытыкаваць і тое, што ёсць, і тое, што не працуе, калі ты прапануеш штосьці іншае. І ў гэтым сэнсе мне здаецца, што на сённяшні дзень тэмпература абмеркаванняў, яна выходзіць ужо на нейкі новы, даволі нездаровы ўзровень. І калі я магу нейкім чынам паспрыяць таму, каб гэтую тэмпературу знізіць, то я лепш зраблю вось такі крок, як бы сваю асобу. То бок, умоўна кажучы, выбачайце, што я перабіваю, просто па ходу, каб мне потым не вяртацца. Вы зараз лічыце, што ваша асоба стала, ну, да такой ступені таксічнай ва ўспрыняцці пэўнага, скажем так, колькасці прадстаўнікоў беларускага грамадства, што для карысці агульнай справы, для карысці, для таго, каб коаліцыя па вызваленні палітвязняў і агентства ў тым ліку маглі працаваць надалей і не мелі, не пашыралі, не павялічылі нейкія там негатыўныя стаўленне да сябе, вам лепей адысці ў цень. А нават не да сябе, таму што, ну, сапраўды мы ж працягваем сваю працу, і тут нават будзе трохі больш магчымасці весці сваю працу менш публічна, а часам гэта азначае і больш эфектыўна, калі менш там распаўсюджваецца інфармацыі, гэтая праца застаецца трохі больш герметычнай. То бок та інфармацыя, якую я прыношу ў эфіры, яна часам з'яўляецца ў пэўным сэнсе эксклюзіўнай. Тыя назіранні, якія я прыношу з
з наших паездак яны дапамагаюць у чымсьці разабрацца, на штосьці звярнуць увагу, але гэтым карыстаюцца апаненты ці там крытыкі таго, што адбываецца. Але в прынцыпе я заўважыў такое, што калі ты крытыкуеш кагосьці ў нашым гэтым асяроддзі, то найперш ты становішся аб'ектам для крытыкі. Абмяркоўваюць не тыя пытанні, якія падымаюцца, праблемы, якія закранаюцца, а найперш увага да асобы чалавека, які асмельваецца падымаць гэтыя пытанні. І гэта даволі выглядае як бы неправільная паслядоўнасць у тым. То бок, калі мы выходзім у медыа, это маё разуменне медыа як пляцоўкі, як месца таго, дзе мы можам абмяркоўваць нейкія пытанні. Таксама медыа гэта той медыум, тое месца, якое можа даводзіць пэўныя ідэі, запытваць пытанні да палітычных структур. На сённяшні дзень у мяне гэтыя магчымасці прыкладна такія, як і у большасці беларусаў. То бок, мне няма магчымасці задаць пытанні наўпрост тым палітычным структурам, якія называюць сябе лідарамі дэмакратычнага руху. І я, калі прыходжу ў медыа, задаю нейкія пытанні, то маё спадзяванне такое, што можа яны пойдуць далей з гэтым пытаннем. Напрыклад, там вось да мяне даходзіла інфармацыя пра тое, што там дарацца Святлана Ціхановская, Франак Вячорка распаўсюджвае інфармацыю пра тое, што я працую на КДБ. Гэта, ў прынцыпе, адпавядае злачынству, якое называецца паклёпам, якое цягне за сабой у тым ліку і сур'ёзнае пакаранне. Гэта крымінальнае злачынства. Ніхто не звярнуў на гэта ўвагу. Вось медыа проста не звяртаюць увагу на такія рэчы, ці яны не могуць, ці не хочуць. Я не ведаю. Можа, это пытанне недастатковасці зацікаўленасці ў такіх тэмах. Так а медыа што павінны зрабіць? Спытацца ў Франыка, ці медыа ж не могуць прыцягнуць Франыка да адказнасці праз суд да гэтага. Гэта ваша справа? Задаць пытанне можна. Ведаеце, я калі вучыўся у Джорджтауне на сваёй магістарскай праграме, я браў адмысловы курс такі медыа і палітыка. І там галоўная функцыя медыа называлася так: гэта дапамагчы людзям разабрацца, за каго галасаваць на наступных выбарах. І там, сапраўды, людзей разглядаюць з рознага боку. Там твоя асабістая біяграфія, твой прафесійны досвед, твае рашэнні, як ты іх прымаеш, з кім ты водзіш сяброўства, якія ідэі ты прасоўваеш наперад. То бок, каб зрабіць такую больш-менш аб'ёмную карціну пра таго чалавека, які будзе ў свой час балатавацца на выбарах. І тут вельмі шмат заключаецца ў гэтым разуменні вот этой галоўнай функцыі медыа, як яна нараджалася там сотні гадоў таму. Мне здаецца, што некаторыя з гэтай функцыі да гэтага часу яшчэ ў нас не адпрацаваныя. Это не пытанне крытыкі, я разумею, што так склалася сітуацыя, вось так мы жывем у гэтым асяроддзі, у такіх умовах і працуе так, як працуе. Але я нават у гэтай рэдакцыі не адзін раз казаў, што было б вельмі добра, каб з'явіўся такі фармат хардбол, калі хардток, калі ты прыходзіш да журналіста, палітыкі прыходзяць да журналістаў, і яны проста трасуцца перад гэтым эфірам, як перад дзяржаўным іспытам, бо яны ведаюць, што гэты журналіст ці журналістка не дадуць ім спуску, а зададуць пытанне, дакапаюцца да праўды і высветляць, у чым заключаецца прычына таго, што штосьці не працуе, што трэба рабіць для того, каб яно працавала. Не адзін раз задавалі пытанне, чуем адказы, навучыліся адказваць вельмі добра. Што да вот гэтай канкрэтнай сітуацыі пра тое, што абвінаваціў вас у працы на КДБ, можа, я прапусціў, але ведаеце, калі вот зараз узяць і з нагоды кожнага заявы у дачыненні да кожнага звяртаць на гэта увагі, то мы зараз толькі гэтым будзем займацца, таму што навокал такое адчуванне все адзін аднаго, пачынаючы ад Зянона Станіславовича, для якога 80% тут агентура і КДБ, і працягваючы ўсімі астатнімі. Ты не так успрыняў маю ідэю, значит, ты агент КДБ. А ты засумняваўся ў маёй ідэі, значит, ты агент КДБ. І толькі будзем хадзіць адзін аднаго пытацца. У гэтым сэнсе я думаю, што медыа могуць таксама выканаць такую ролю медыятара, у пэўным сэнсе сказаць, калі у вас ёсць пацверджанні гэта, то выдавайце гэтае пацверджанне. Калі яны сапраўды сур'ёзныя, ідзіце ў спецслужбы мясцовых краін, там, дзе вы жывеце, там Літва ці Польша,
паведамляйце спецслужбам, што чалавек там мае датычнасць да чагосьці. Калі гэта няма, закрый рот і больш не гавары гэта, таму што это паклёп, і ты можаш адправіцца ў суд замест таго чалавека, якога ты абвінавачваеш у тым, што ён працуе на спецслужбы. У гэтым сэнсе, ну што, я ж як бы пазначу праблему, і гэта робіцца не абавязкова публічна, гэта робіцца кулуарна, гэта робіцца з партнёрамі, якім даводзіцца гэтая думка, што тут не ўсё чыста з тым чалавекам, які прасоўвае альтэрнатыўныя ідэі да офіса, напрыклад. Ну да, даўняя такая праблема, але спадар Валер, вам не падаецца, што ўсё ж такі зараз адмаўляючыся працягваць эфір, дарэчы, вы сыходзіце толькі з эфіра Еўрарады ці ўвогуле з публічнасці выступаў у СМІ? Увогуле, да, я думаю, што трэба знізіць гэтую публічную прысутнасць. Можа, это будзе не на 100%, можа, кропкава дзесьці, менавіта па тых тэмах, якія датычацца менавіта дзейнасці кааліцыі, як такой. Бо я б сказаў, што досыць шмат здольных, кампетэнтных каментатараў ёсць у тым ліку тут, на Еўрараду, якія даюць выдатны аналіз і розныя меркаванні пра то, як інтэрпрэтаваць тыя ці іншыя падзеі, даюць выдатны прагноз. То бок, у гэтым сэнсе я не думаю, што эфіры Еўрарады абяднеюць. Я якраз такі лічу, што у вас выдатная падборка такіх экспертаў, якія могуць кваліфікавана выказвацца. Але ўсё ж такі я не з'яўляюся каментатарам як такім. Я хацеў бы расказваць пра сваю дзейнасць, што я раблю. Дык вы ж губляеце магчымасць. Ці дакладней адмаўляецеся ад этой магчымасці? Калі такая неабходнасць будзе, я буду знаходзіць такія магчымасці. Але, в прынцыпе, маю працу я магу весці і без такой публічнасці. Я маю на увазе нашу кааліцыю. Не абавязкова, як бы, як некаторыя палітыкі, яны імкнуцца да максімальнай прысутнасці ў публічным полі, і гэта іх рэцэпт поспеху. Я тут не аспрэчваю нічога. У нас іншая місія, у нас іншыя задачы, якія часам лепш адпрацоўваць менавіта не публічна. Ну вось рэакцыя на гэта ваше рашэнне. Валера не вытрымаў выпрабаванне дэмакратыі, напісалі. Можа быць і так, абсалютна. Я дапускаю, што будзе такая рэакцыя і такая інтэрпрэтацыя. Ну, але я не бачу тут шмат дэмакратыі ў тым, што у нас, ну, скажем так, некаторыя функцыі не адпрацоўваюцца. Мне вельмі падалася цікавая сітуацыя з кнігай Анастасіі Рагатко, якую мы бралі ў паездку дзеля таго, каб, ну, як сувенір просто прапанаваць некаторым дыпламатам. Што цікава, гэтая рэакцыя першая прыйшла ад выдання, якое фактычна ніколі не заўважала нашу сутнасную дзейнасць. Там, чым займаецца кааліцыя, дзе яны працуюць, з кім яны размаўляюць, якія ідэі яны прасоўваюць. Але як толькі штосьці з'явілася такое з перчынкай на гарызонце, адразу з'явілася гэтая рэакцыя. А што вы хацелі ад таблоіда? Ну, скажыце мне. І калі б насамрэч гэта была задуманая такая правакацыя, давайте паглядзім, што спрацуе, што прыцягне ўвагу, а што не, то яна проста бліскуча справілася са сваёй задачай. То бок, сутнасна не цікава. Ці не хочам, ці не можам. Але калі гэта, ну, насамрэч вельмі другасна, ці не гаворыць пра працу самой кааліцыі, пра місію, якую мы цягнем наперад, то рэакцыя імгненная, і то, якую рэакцыю гэта выклікала ў грамадстве, таксама мне падалося вельмі незвычайным такім развіццём падзей, тое, чаго я не чакаў, што будзе такая адмоўная рэакцыя, такая вельмі, як гэта сказаць по-беларуску, такая падкрэслена суб'ектыўная. Як бы нам не падабаецца, таму гэта неправільна. Мы не ведаем, што там адбываецца, што вы абмяркоўваеце, таму гэта неправільна. І гэта пайшло там ад фармата кнігі да, у прынцыпе, таго, што робіць сама кааліцыя. Спадар Валер, ну я нават не кажу пра ваш досвед палітыка. Ну дыпламат, вы ж дыпламат. Вы пралічваеце дзеянні і іх наступствы на 3 крока наперад, як мінімум на 3. Вы не маглі прадказаць, што вот такая рэакцыя і будзе? Паглядзеўшы на вокладку кнігі. Так я ж кажу, што калі б гэта было запланавана, так яно спрацавала просто бліскуча. Менавіта выклікаць такую рэакцыю, паглядзець, што насамрэч цікавіць медыа, ну і праз іх, магчыма, некую частку грамадства. Але калі казаць пра саму ідэю, то яна была абсалютна здаровая, вельмі своечасовая і вельмі рэлевантная і ці адэкватная таму моманту, калі гэтую кнігу мы падарылі людзям,
якія добра ведаюць Беларусь, займаюцца Беларусю, могуць чытаць на мове арыгінала, якія рэальна шануюць кантэкст, якія хочуць разабрацца ў нейкіх дэталях, у нейкіх новых аспектах таго, што такое Беларусь, якія не хочуць бачыць Беларусь двухмернай, як проста краіна, дзе такая пляцоўка для войнаў і месца для шматлікіх ахвяраў і ўсяго беларускага народа індывідуальна у нас всіх. Таму гэтая кніга была ўспрынята з падзякай, з цікавасцю, ну і ўжо ёсць нейкі нават водгук. То бок у гэтым сэнсе сама гэтая акцыя, яна апынулася вельмі ўдалай. Ну, вам, конечно, выбирать, вы с людьми сустракаетеся и как бы реакцию выглядеть. Вожик Патриот пишет: Валер, конечно, малойчык, сам перыядычна выходзіць у паблік з публічнай крытыкай і заявамі, але калі пачынаецца зваротная сувязь, тут усё ламаецца. Вот все ж таки про вашу крытычныя заявы. Спадар Валер, вот я за вами назіраў, вы не дарэмна адзначылі 50 эфіраў. Я глядзеў, і у мяне такое адчуванне, што вы за апошнія, ну як мінімум паўгады вельмі моцна радыкалізаваліся у сваіх заявах, у сваім супрацьстаянні канкрэтна з офісам. Чаму? Ну, таму што я бачу зараз той момант, калі не трэба губляць час, трэба дзейнічаць, і офіс зараз выбірае пазіцыю стрымліваць прагрэс. То бок фактычна яны зараз выступаюць як рэакцыянеры, якія не дазваляюць развівацца сітуацыі, не дазваляюць развівацца тым інструментам, якія могуць уплываць на вырашэнне крызіса ў Беларусі. Магчыма, ёсць былі нейкія заявы з майго боку, ці в прынцыпе як бы тон трохі абвастрыўся, але гэта тлумачыцца менавіта тым, што я бачу гэтыя магчымасці і мяне выклікае незапакоенасць тое, што стрымліваецца гэты прагрэс. Але у чым гэта канкрэтна праяўляецца? Давайте ўсё ж таки вот по факту, што вы заўважылі апошнім часам вось з гэтых стрымліванняў, што ўжо прымусіла вас не стрымлівацца? Ну, па-першае, гэта палітызацыя працы па вызваленні палітвязняў. Яна вельмі шкодная для гэтай справы. Это тое, калі палітычныя структуры пачынаюць спрабаваць як бы сабе прысабечыць гэтую працу. Кшталту мы там ёсць, мы там былі, мы ўсё прыдумалі. Чаму гэта небяспечна? Таму што для Мінска на сённяшні дзень ўсё тое, што дэкларуюць палітычныя структуры як сваё ўласнае там ініцыятыву ці дасягненне, яно можа становіцца такім перашкодай для руху наперад па гэтым пытанні. І я б мы заклікалі гэта і публічна, не публічна, пра тое, каб быць вельмі асцярожнымі з такімі заявамі, бо яны могуць нашкодзіць. А гэта тая самая праца, дзе варта думаць пра тое, каб не нашкодзіць менавіта гэтай справе. Вось, таму гэта такая асноўная прычына, бадай, што другое, это тое, што офіс зараз актыўна заклікае Европу не рухацца шляхам Злучаных Штатаў, як бы не дамаўляцца з рэжымам, пры тым, што мы бачым, што ёсць такая магчымасць праз выкарыстанне дыялогу, праз выкарыстанне санкцыйнага ціску мяняць сітуацыю ў Беларусі, дамагацца таго, каб і вызвалялі людзей хутчэй, і спынялі рэпрэсіі, і мянялі нейкія іншыя это негатыўныя аспекты сітуацыі ў Беларусі, якія захоўваюцца. У гэтым сэнсе я бачу таксама страту тэмпа пэўнага. Але тое, што я таксама магу сказаць з тых паездак, якія мяне былі за мінулы час у нашай кааліцыі, гэта і Злучаныя Штаты, і Великабрытанія, і краіны Еўрапейскага звязу, асноўныя сталіцы і сам Брюссель, сітуацыя будзе мяняцца і будуць выходзіць на іншы ўзровень ацэнкі сітуацыі ў Беларусі кантэкста. Гэта тычыцца таксама і вайны, і удзелу Беларусі ў вайне, і таго, як можа выглядаць устойлівы мір для Украіны, што Беларусь у такім стане не здольная стаць канструктыўным гульцом у гэтай гульне. І то бок гэты працэс, ён пачаўся, ён набірае паступова нейкія абароты, і ён будзе ісці далей. І тут, калі я азіраюся там на год таму назад, калі офіс быў такім даволі расстроеным стане датычна таго, што амерыканцы пачалі вось гэтую працу наўпрост з Лукашэнкам, фактычна абвяргаючы іх стратэгію непрызнання ізаляцыі санкцыйнага ціску, то калі б у той час яны просто прынялі гэта як формулу, якая сапраўды дазваляе нам вырашаць самую нашу галоўную задачу,
то гэты прагрэс мог быць значна хутчэйшы. Я не хочу спекуляваць, але калі я разумею, што ўсе мы становімся канструктыўнымі удзельнікамі гэта працэс замест таго, каб яго стрымліваць і нейкім чынам яго палітызаваць, то гэты прагрэс мог быць хутчэйшым. Атрымліваецца так, як атрымліваецца, і мы ўсе ўдзячныя таму Злучаным Штатам за тое, што робіцца, і якія ў гэта ёсць перспектывы, але сапраўды мне трохі губляецца цярпенне, калі я гляджу, што там, дзе можна дзейнічаць канструктыўна і не палітызавана, то бок не на карысць сваіх уласных інтарэсаў, а на карысць грамадскіх інтарэсаў, гэты момант губляецца і нейкі прагрэс затрымліваецца. Недавно Валер заявіў, на 6-м годзе супрацьстаяння дзяржавы з народам чаканне цуду зацягнулася. Трэба нам самім шукаць і ствараць магчымасці. Чаканне ўключае ягоную папярэднюю дзейнасць. Маецца на ўвазе, відаць, да таго, як вы сышлі з офіса, вы таксама былі ў рэжыме чакання вось гэта цуда. Не, конечно, не. У той час это была актыўная праца, і я, вяртаючыся думкамі ў той час, у тыя гады, 20, 23, 24 год, я лічу, што многія з тых падыходаў, стратэгій, яны былі абгрунтаваны тым момантам, тым узроўнем эмацыйнасці, нават і супрацьстаяння, якое было вельмі жорсткім, і такі сапраўды на выжыванне, хто каго. Але тым не менш трэба таксама заўважаць змены ў кантэксце, што мяняецца, што можа працаваць лепш, што горш. У мяне таксама адбылася свая ўласная пераацэнка, бо адна справа глядзець на свет з пазіцыі супрацоўніка палітычнай структуры, а іншая справа, калі ты глядзіш ужо як чалавек, у якога цябе няма такіх стрымліваючых нейкіх фактараў, калі ты скідваеш шоры і глядзіш аб'ектыўна на сітуацыю не праз прызму палітычных інтарэсаў, а праз прызму рэальнай сітуацыі і таго, што трэба зрабіць дзеля вырашэння нашых задач. Таму так, у мне адбылася свая ўласная эвалюцыя, яна не праходзіла лёгка для мяне з асабістага пункту гледжання, таму што ўсё ж такі это перагляд нейкіх ацэнак, якія важная для нас на сённяшні дзень, але мы ж тут гаворым про тое, што на сённяшні дзень і людзі пад пагрозай, і наша незалежнасць, дзяржаўнасць нашай краіны пад пагрозай. Таму непазбежна трэба думаць про то, як прыярытызаваць свае падыходы таго, што куды накіроўваць сваю энергію, свае дзеянні у першую чаргу. Спадар, я вярнуся да нядаўняга вашага інтэрв'ю нашаму калегу з Радыё Свабода Гурневічу, дзе вы вельмі эмацыйна выказаліся ў бок офіса, што, маўляў, яны сам ледзь не падманваюць ці прысабечваюць сабе вынікі перамоваў, заяўляюць пра тое, што яны датычныя да працэса, а насамрэч гэта падман, такога няма. Что тут адбылося? Чаму вы менавіта з гэтым? Таму што я, можа, я прапусціў, но, здаецца, не было такога, каб нехта Кучынскі, Ціхановская ці Франак выскачылі і сказалі: «Так мы ж тут, таксама без нас нічого б не атрымалася». Такое адбываецца рэгулярна і даволі працяглы час. Чаму я кажу пра небяспеку палітызацыі? То бок, калі палітычныя структуры спрабуюць засвоіць гэты напрамак, ведаючы вельмі добра, што гэта ўплывае як раздражняльнік на адзін з бакоў у перамоўным працэсе, які вельмі тонкі, адчувальны да такіх рызыкаў, я думаю, што правільна усім трохі прыкусіць языкі і захаваць гэтую нейкую цішыню, ці прынамсі выказвацца пра гэта максімальна агульна. Тут я адзначу таксама, што многія і вельмі многія сілы маюць дачыненне да гэтага працэса, якія працуюць публічна, якія расказваюць пра сваю працу. Можна узгадаць Валерыя Цыпкала, можна узгадаць Зенона Пазняка, які таксама да гэтай тэмы звяртаецца. Это і праваабаронцы, это грамадзянская супольнасць, гэта і дыяспара таксама. То бок, канешне, офіс сам па сабе да гэтага мае дачыненне, але ёсць яшчэ шмат гульцоў, якія робяць гэта не публічна, пра кагосьці мы ведаем, а пра кагосьці мы не ведаем, нават хто мае дачыненне да таго, каб штурхаць гэты працэс наперад. Тое, што важна ў гэтай сітуацыі, ўсё ж такі захоўваць нейкія межы, не пераходзіць праз гэтыя межы, бо
кіравацца прынцыпам ці пытанням гэтым, гэта нашкодзіць ці гэта дапаможа працэсу. Калі офіс там год таму яшчэ быў зноў жа ў роспачы, а сёння яны кажуць, што мы ўсё прыдумалі, ну гэта рэальна такое перабольшванне, спроба перапісаць гэтую гісторыю пытання. Не варта такого рабіць, просто на мой погляд. Зноў жа вядуць гэты працэс перамоўны два бакі. Гэта Злучаныя Штаты, гэта Рэспубліка Беларусь. І менавіта яны дамаўляюцца паміж сабой. Усе астатнія могуць гэтаму спрыяць, нейкім чынам падтрымліваць гэты працэс ці запавольваць гэты працэс тым ці іншым чынам. Я бачу ўсё ж такі значна больш галасоў падтрымку гэтага працэсу, якія спрабуюць не перашкаджаць, а здымаць нейкія такія праблемныя пытанні ў гэтым працэсе. Ну, можа быць, і сапраўды вы адзначылі, што ў пэўнае дачыненне да працэса той жа офіс, які шэраг іншых структур маюць. І калі вось у нас напярэдадні гэта вызвалення ў эфіры быў Франак Вячорка, я яго канкрэтна спытаўся, што кажуць некаторыя там, што вы там заяўляеце пра тое, што там вот без вас нічога б не атрымалася, як вы ўсё ж такі задзейнічаны ў гэты працэс. На што сказал, безумоўна, мы там ні ў якіх там перамовах, кансультациях удзелу не бяром, але нейкім чынам там даводзім сваю думку. Наколькі я ведаю, і яны, і іншыя структуры, тыя ж самыя спісы палітвязняў, якіх варта было, на якія варта звярнуць увагу, там гуманітарныя спісы, там іншыя спісы, яны перадаюцца, у тым ліку і офісам. Ці там, скажем, офіс акумулюе розныя спісы, якія прыходзяць ад праваабаронцаў, ад таго ж самага Бажа, і далей перадае туды. Таму, ну, ладно, але Валер заяўляе, што дзейнасць дэмсілаў ніякім чынам ні на што не ўплывае ў працэсах вызвалення людзей. Ці я слушна разумею, што справаздачы кааліцыяў і агенцыяў гэта не пра практычныя вынікі, пытаецца Вожык. Не, конечно, это про практычныя вынікі, і не, я не кажу, што гэта ні на што не ўплывае. Я кажу про тое, што ёсць пэўныя рэкамендацыі пра тое, як сябе паводзіць у гэтым працэсе, каб не шкодзіць гэтаму працэсу, а каб яго падтрымліваць, каб заахвочваць яго і каб максімальна паскараць. Гэта тычыцца і ўласна амерыканскага трэку, але таксама гэта можа тычыцца і удзелу ў гэтай працы еўрапейскіх краін, якія на сённяшні дзень захоўваюць, скажем так, статус назіральніка, якія пакуль не гатовыя уключыцца ў гэтую працу, хаця яны робяць шмат, напрыклад, для падтрымкі вызваленых людзей, якіх вывозяць на тэрыторыю еўрапейскага звязу. Ёсць і пэўнае рашэнне па санкцыйным ціску, якія яны для сябе прынялі на гэтым шляху. Вось, але ну, што тычыцца нашай падыходу, мы заўсёды якраз казалі пра тое, што трэба адыходзіць ад дэкларацый, про тое, як важна вызваляць людзей, да практычных дзеянняў, якія сапраўды могуць вызваляць людзей з турмаў ці спыняць рэпрэсіі. Ну, то бок, это наша аснова пазіцыі самой кааліцыі. Я так разумею, ось з ваших словаў про тое, што у прынцыпе еўрапейскія палітыкі, можа быть, нават краіны самі мяняюць паступова, там схіляюцца до того, что трэба, можа быть, паглядзець на сітуацыю з іншага боку, можа быть, сапраўды неяк па-інакш это ўсё ацаніць, і вы как бы спрыяеце таму, чтоб гэты разварот адбываўся як мага хутчэй, а офіс там, скажем, і это самое, там іншыя структуры, яны наадварот тармозяць гэты працэс. Ну, яны выступаюць за тое, каб захоўваць тую стратэгію, якая была прынята яшчэ там на пачатку гэтага ўсяго руху у 2020-2021 годзе. Гэта ізаляцыя, непрызнанне і санкцыі як аснова для таго, каб вырашыць крызіс. На наш погляд, яна не спрацавала за 5,5 гадоў. Ну, некаторыя элементы, канешне ж, у суме яны аказваюць ціскі. Можна тут казаць, што і санкцыі спрацавалі, таму што яны прымусілі Лукашэнку выпускаць людзей. Але спрацавалі яны ў той момант, калі гэтыя санкцыі знялі. Гэта і Белавія, гэта Беларусь-Калій, гэта і фінансавыя санкцыі на сённяшні дзень. Яны дазваляюць дамагчыся такой дамоўленасці з беларускім бокам, што яны будуць людзей вызваляць. Тое самае можа тычыцца іншых санкцый ці іншых такіх інструментаў. Калі мы сыходзім з таго, што для нас прыярытэт вызвалення людзей і спынення рэпрэсіі, то давайте думаць, як карыстацца гэтымі наяўнымі інструментамі, а не чакаць, калі яны ў сваім пасіве змогуць вывесці, там, паўплываць нейкім чынам на паводзіны Лукашэнкі. Ну, на сённяшні дзень такіх інструментаў не так шмат, але яны значныя, яны важныя для гэтага рэжыма.
Максим пытается, ці задаволены Валер тым, што ЗША знялі санкцыі з Белінвестбанка, які павушыў граз у фінансаванне военно-прамысловага комплекса. Цяпер будзе прасцей вырабляць зброю, якая забівае украінцаў, а потым будзе магчыма забіваць і еўрапейцаў. Я задоволены тым, што вызвалі 250 чалавек. Пытанне таго, якія санкцыі будуць здымацца ў той канкрэтны момант, калі гэта была сустрэча ў Менску, гэтае пытанне абмяркоўвалася выключна беларускім і амерыканскім бокам. Ніхто ў нас не пытаўся наша абмеркаванне, што гэта можа быць, як вы думаеце, там, ці это варта таго ці не. Мы казалі, у прынцыпе, што тыя санкцыі, якія ўводзіліся праз парушэнне правоў чалавека, якія не датычацца вайны, усе гэтыя санкцыі могуць разглядацца, але гэта было агульнае меркаванне, не канкрэтныя санкцыі. Ну, але вось бачыце, маем то, што маем. Добра, давайте ўсё ж такі яшчэ адзін момант. У вас разгарэлася ў Фейсбуку такая дыскусія з вашым калегам, дыпламатам таксама былым, Паўлам Слюнькіным, дзе ён у вас пытаўся пра ваше бачанне таго, ўсё ж такі, што значыцца там, скажем, адмова рэжыма ад рэпрэсій. І я так разумею, вы не паразумеліся. То есть вот ваше бачанне, вот адказ, у вас ёсць адказ на пытанне Слюнькіна, ну я яго перафразую у іншым, ён там пытаўся пра латушку, а вот мы з вами зможам ладзіць эфіры з нашай студыі на Карла Маркса з Мінска, так як мы это ладзілі ў 19-20 годзе. Так, ну, я все ж таки тут аддзяляў бы спыненне арыштаў, рэпрэсій як такіх, то бок пазбаўленне людзей волі, ад таго, як могуць выглядаць умовы для грамадска-палітычнай дзейнасці, для дзейнасці незалежных медыяў у Беларусі. Гэта таксама задача, але ўсё ж такі гэтая задача на сённяшні дзень знаходзіцца ў спісе, як бы у лісце тых задач, якія павінны быць выкананы пасля таго, як вызваляюць людзей і спыняюцца рэпрэсіі. Перад гэтым яшчэ будзе задача вярнуцца дадому бяспечна. І супраць многіх з нас ёсць нейкія крымінальныя справы, якія вісяць, якія могуць спрацаваць у той момант, калі мы перасякаем мяжу. То бок пытанне бяспечнага вяртання ў Беларусь, яно таксама будзе на парадку дня. На сённяшні дзень пра гэта не гаворыцца, таму што ёсць іншыя тэрміновыя праблемы, з якімі мы працуем, але маё разуменне такое, што рэпрэсіі на сённяшні дзень, як яны выглядаюць, гэта менавіта арышты людзей. Калі казаць пра пераслед, ізноў жа я тут размаўляю як абывацель, я не спецыяліст, не прававед, я не праваабаронца. Але такі пераслед у Беларусі існаваў заўсёды. Ад таго моманту, калі Лукашенко прыйшоў да ўлады. І да 20-го года была таксама рэальнасць. І многія з нас жылі ў Беларусі, ведалі пра гэты пераслед, што ён адбываецца там на працоўных месцах, у нейкіх навучальных установах, проста за грамадскую, за палітычную пазіцыю. Такое было. Але цяпер пытанне пра тое, ці можам мы менавіта вось гэты рэжым пераследу, ціску некага называць рэжымам рэпрэсій масавых. Тое, што мы пабачылі пасля 20-го года. Тут я б все ж таки звярнуўся да праваабаронцаў, якія далі б значна больш кваліфікаваную ацэнку гэтаму. Але тое, што рабілася, ёсць дакумент, які выглядае як такая дарожная карта таго, што можна зрабіць дзеля спынення рэпрэсій у Беларусі. Гэта шматэтапны працэс, які не скончыцца за адзін дзень ці за адзін год нават. Прынята вельмі шмат актаў заканадаўства, якія нармалізуюць і легалізуюць вось гэты пераследы рэпрэсіі. Для таго, каб памяняць гэтую сітуацыю, спатрэбіцца шмат намаганняў у тым ліку ў прававым полі дзеля таго, каб зняць вось гэтыя абумоўленасці, вось гэтую атмасферу ціску, пераследу для людзей у самых розных сферах. Гаррі Дэвідсон, вядучы хоча сказаць, што ЗША вызваляюць палітвязняў згодна спісаў, якія акумулюе офіс Ціханаўскай. Атрымліваецца, што офіс чамусьці перадае спісы тых, каму і так ужо хутка выходзіць. Вядучы хоча сказаць, што офіс Ціханаўскай, як і іншыя арганізацыі, перадаюць ў ЗША, Коулу, іншым людзям спісы ўсіх палітвязняў. А хто па выніку выходзіць, гэта не ў адпаведнасці з патрабаваннямі офіса, вясны, бажа ці яшчэ каго-небудзь. А па выніку, як слушна заўважыў спадар Валер, перамоваў двух бакоў Вашынгтона і Мінска.
Як адбываецца на ваш погляд ўсё ж таки фармаванне гэтых спісаў, калі па выніку мы бачым, што выходзяць людзі, якім сапраўды не тыя, якіх вот гуманітарным спісе ёсць, якім трэба па здароўю выходзіць, а тыя, каму засталося сядзець месяц, ці той, хто знаходзіцца на хіміі, вот як в апошнім спісе. Ну, насамрэч такіх спісаў шмат. Ёсць агульны спіс, які вядзецца праваабаронцамі, які ўлічвае кожнае імя, людзей, якія пагадзіліся на тое, каб іх кваліфікавалі ў такім статусе. Але ёсць і спісы такія пра журналістаў, пра праваабаронцаў, пра дзеячаў культуры. Ёсць гуманітарны спіс, які сапраўды адлюстроўвае, уключае тых людзей, якіх цяжкі стан здароўя, якім патрабуюцца тэрміновыя аперацыі, напрыклад, у іх вельмі складаныя сацыяльныя умовы. І гэты спіс, ён якраз такі прывязаны, гэты крытэрыі, ён прывязаны да нацыянальнага заканадаўства. То бок тыя людзі, якія там з'явіліся, яны не павінны быць у турме ўвогуле. Калі б гэта былі звычайныя злачынцы, то по закону гэтым людзям можна было змякчаць умовы іх утрымання. Шмат гэтых спісаў, але в прынцыпе, наколькі вядома, абмяркоўваюць вельмі глыбока. Там гэтыя спісы беларускі і амерыканскі бок, то бок там даволі высокая ступень пагружанасці ў гэтую тэматыку, але рашэнні пра тое, хто насамрэч будзе ўключаны ў фінальны спіс вызваленых, зноў жа прымае, як я разумею, в найбольшай ступені менавіта беларускі бок. Нездарма на гэтых перамовах сядзіць Черчилль, а не Рыжанков, умоўна кажучы. Ну, адсутнасць Рыжанкова — это ўвогуле такі цікавае адступленне ад нормы, анамалія такая, дзе яго фактычна ніколі не было не толькі на такіх перамовах, але ўвогуле абмеркаванне амерыканскай павесткі, адносінаў паміж Рэспублікай Беларусь і Злучанымі Штатамі на сённяшні дзень. Яго там проста ніколі няма. Да, вось Наталья піша, пакуль не адменяць артыкулы, па якіх саджаюць палітзняволеных, ніякія рэпрэсіі не спыняцца. Ну, пакуль што размова сапраўды ідзе пра тое, што можа быць проста не будуць людзей саджаць ці затрымліваць, але калі ёсць артыкул, там скажем, прыцягненне да нейкай адказнасці за лайк, умоўна кажучы, то чаму якому-нибудь участковаму не скарыстацца гэтым, спадзяючыся на новую зорачку? Вельмі цяжка аналізаваць сітуацыю ў Беларусі ў сэнсе новых арыштаў ці вызваленняў, бо шмат з гэтай інфармацыі рэжым хавае ад грамадскасці, спрабуе такім чынам паказаць, магчыма, што рэпрэсій у Беларусі няма. Ну, але все ж ведаюць, што яны адбываюцца, што працягваюцца арышты. Але час ад часу нейкая інфармацыя новая даходзіць да нас і пра тое, што ёсць больш мяккія кваліфікацыі для пэўных дзеянняў, то бок людзей маглі пускаць па больш цяжкім артыкулам, даваць большыя выракі, але тым не менш дазваляюць застацца на хатнім арышце, напрыклад. Так што на сённяшні дзень такой сістэмнай поўнай інфармацыі пра тое, што адбываецца ў Беларусі, на жаль, няма. Але казаць пра тое, што сітуацыя паляпшаецца ў Беларусі, пакуль падставаў няма. Калі мы ўжо там узгадалі пра агентаў КДБ і ўсё астатняе, ваше меркаванне мне цікава было пабачыць, і як это адаб'ецца, і в прынцыпе якія ваши прагнозы, ці будзе працяг у этого кейса Мельнікавай? Вось з'явіліся днямі нібыта яе, нібыта фоты, спрабавалі іх праверыць праз наколькі это ўсё ж таки там нешта штучны інтэлект дапамог зрабіць, нібыта не, но вот ваше меркаванне. Ну, вельмі тэхнічная, вельмі складаная дыскусія наконт таго, ці гэта штучны інтэлект ці не. Тут вельмі складана разабрацца. Сапраўды, калі задаешся гэтым пытаннем, разумееш, што гэта можа быць падробка, ну, цяжка як бы тут аналізаваць, але тое, што ёсць прызнанне ад родных пра тое, што яна знаходзіцца ў Беларусі, ну, гэта насамрэч асабіста мне гаворыць пра тое, што яна жывая і здаровая, это самае галоўнае. Але тут было цікава паглядзець на вынікі расследавання за цэлы год спецслужб Польшчы о празнікненні іх уласнай грамадзянкі у таких даволі складаных палітычных умовах, і ну, за весь час фактычна адзіная выснова это пра тое, што ну, яна ахвяра. Яна ахвяра, і трэба звяртацца да беларускага боку за тлумачэннямі там, ці за інфармацыяй пра яе месцазнаходжанне. Мне здавалася, што гэта павінен быць першы крок у расследаванні, звярнуцца да краіны грамадзянства, тому што яна грамадзянка Рэспублікі Беларусь таксама. Што трэба было звярнуцца і туды,
праз амбасаду ці наўпрост праз МУС там ці КДБ ці іншы там міграцыйную службу і спытацца, ці ёсць у вас на тэрыторыі Беларусі такая грамадзянка, ці перасякала на мяжу, бо мы хвалюемся, дзе яна прапала. А тут атрымліваецца з тых паведамленняў, якія бачу, што гэта яшчэ не было зроблена, што гэта будзе нейкім наступным крокам ужо на другім годзе расследавання. Ну, это так трохі як бы выклікае пытанне, як вялося гэтае расследаванне, наколькі яно было актыўным і зацікаўленым. Але калі не пра расследаванне, а ну калі вот уявім сабе, што сапраўды ўсё так як ёсць, яна жывая, здаровая, знаходзіцца ў Мінску, жыве сваё лепшае жыццё ў фітнес-залах і ўсіх астатніх там, і далей што? Чакаем как бы нейкага там выхаду на БТ у праграме з азаронкам до 25 сакавіка прымеркаванага? Я не ведаю, я ўстрымаюся ад такіх спекуляцый, бо ну я просто не ведаю, я про гэта нават так асабліва і не думаў. Ну калі гэта здарыцца, канешне, это будзе такім новым момантам пэўнага прыніжэння, я б сказаў, што ну, такая важная статусная фігура, як Анжэліка Мельнікава, як спікер Коордынацыйнай рады, яна апынулася ў іншым месцы і зараз памяняла колеры. Я спадзяюся, гэта не будзе, ну, што яна захавае сваю ўласную годнасць і не паддасца на такую правакацыю. Шмат пытанняў, асабліва з улікам таго, што спадар Валер заявіў, што гэта апошні яго эфір на Еўрарады і ўвогуле з'яўленне ў СМІ на нявызначаны час. Дарэчы, я так разумею, стрым апошні, таму што колькасць пытанняў імгненна расце. І тут я так разумею, што пытанне не пра чат, хаця сапраўды вельмі шмат пытанняў, меркаванняў і развагаў ёсць, а ўвогуле там пытанняў да Валерыя, да дзейнасці і гэтак далей. То есть гэта вас ўсё ж такі, давайте вот вернемся да пачатку нашай размовы, стрымлівае і прымушае адысці ад каментавання. Мне здаецца, што за гэты час з'яўлення ў СМІ было вельмі шмат аднолькавых пытанняў. То есть мне здавалася, што будзе нейкі працяг размовы, калі будуць новыя пытанні, як бы спробы разразумець кантэкст, дзе будуць нейкія рэакцыі з іншага боку. Ну, то бок, все ж таки некае развіццё сітуацыі часам, мне здаецца, што мы ходзім па адным коле раз за разам, і хаджэнне гэтае па коле, яно не заўсёды дае прагрэс у практычных справах, але затое яно прыносіць вельмі шмат негатыўных нейкіх рэакцый, якія не канструктыўныя. Это не пытанне ў тым, што ёсць крытыка, і мне эта крытыка, калі яна мне дапамагае ў чымсьці разабрацца, паглядзець на штосьці з іншага погляду, мне гэта важна. Як, напрыклад, вось з Павлам Слюнкінам. Ён сапраўды звярнуў увагу на тое, а што такое спыніць рэпрэсіі, як далёка гэта заходзіць, ці гэта закране нейкія больш глыбокія і тонкія, але тым не менш вельмі важныя моманты. Таму ну, прыйшоў час падумаць, магчыма, пра аптымізацыю выкарыстання ўласнай энергіі і часу дзеля таго, каб быць больш эфектыўным, больш карысным у асноўнай справе. Хто ведае, можа прыйдзе час, і на гэтыя з'яўленні ў СМІ яны проста ператворацца ў нейкі іншы фармат ці з іншымі месаджамі, наратывамі. Зноў жа, я не думаю, што пацерпіць сам эфір, публічная прастора, бо вельмі шмат выдатных каментатараў, якіх я сам з задавальненнем ляжу у вас на Еўрарадыё. Ну, як мне падаецца, вот ваша прэтэнзія, што мне падавалася, што будзе нейкае развіццё, яно адбываецца, і паглыбленне, працяг тэмы, калі адбываюцца ну нейкія зрухі. А так мы чуем, што вот, скажем, прадстаўнікі кааліцыі за вызваленне палітвязняў паехалі туды, сустрэліся з тымі, паехалі туды, сустрэліся з тымі, паднялі вот ці акцэнтавалі гэтае пытанне. Ну ім сказалі, ну прынялі да ведама і ўсё. І ніякай ні рэакцыі, ні зрухаў, ні зменаў, как бы развіцця няма у палітычным жыцці, адпаведна у інфармацыйным жыцці таксама гэтая тэма не атрымлівае працягу. Потому что ну а што пытацца нейкі працяг, калі вот не бачна нейкіх зрухаў.
Магчыма так, магчыма маеце рацыю. Ўсё ж таки сама тэма яна даволі моцна прасунулася, калі параўноўваць, напрыклад, 2 гады таму ці 1,5 гады таму, калі толькі пачаліся першыя вызваленні, колькі было рэакцыі, колькі было сумневаў, скепсісу пра то, як это будзе развівацца. Напрыклад, было папулярным казаць пра то, ну не, Лукашенко тут не кіруецца прынцыпамі гуманізма, і гэта станавілася асновай размовы, хаця ну ніхто не задаецца гэтым пытаннем у рэале. Ці там вось Лукашенко выпускае тых людзей, у якіх заканчваецца тэрмін і так. Ці Лукашенко не будзе выпускаць людзей, якія з'яўляюцца его галоўнымі палітычнымі апанентамі. І тым не менш гэта здарылася. І мы бачым, што вось гэты скепсіс, невер'е, гэта яно працягвае заставацца з намі. І наша задача просто паказаць, што насамрэч прагрэс ёсць, ён значны, гэты прагрэс, хоць не такі хуткі, як нам хацелася б, але калі суміраваць, сёння ўжо больш за 800 чалавек выйшлі з турмаў датэрмінова. Да гэта дадаць яшчэ, мабыць, там 3000 чалавек, якія выйшлі па тэрміну, што, канешне, таксама такі даволі драматычны момант у жыцці гэтых людзей, але трохі менш за 900 чалавек застаецца ў турмах. То бок праца абсолютна не спыненая, яе трэба працягваць, і трэба рабіць все для того, каб не перашкаджаць жа зноў жа этому працэсу, як мага больш спрыяць яму, весці сябе адказна і ў камунікацыях, і ў тым, як мы размаўляем з нашымі партнёрамі. І на Злучаных Штатах гэтая справа не заканчваецца. Трэба думаць пра то, як падлучаць іншых партнёраў, каб яны прыходзілі нам на дапамогу з выкарыстаннем тых важных інтарэсаў, якія для Мінска з'яўляецца асновай для магчымых перамоваў пра тое, каб змяняць сітуацыю ў Беларусі. Дзякуй вялікі. Ну што ж, час абмежаваны, нягледзячы на тое, што гэта апошні эфір на невызначаны час Валерыя Кавалеўска на Еўрараду, і як ён заяўляе, не толькі на Еўрараду, але гэта не азначае, што мы таксама больш не будзем вас заўважаць. Мы будзем больш пільна нават сачыць за вашай дзейнасцю і за тым, ёсць ці няма нейкіх вынікаў, і што гэта за вынікі. І да, я б хотел бы подякаваць і вам асабіста за запрашэнне на такія эфіры. Для мяне это было важнай магчымасцю заўсёды чуць ваши пытанні, чуць ваши рэакцыі, і вас, і Марыі Вайтовіч, і Машы Калеснікавай, якія таксама прымалі са мной эфіры. Таму вам дзякую за гэтую магчымасць і за вашу працу. Дзякуй вялікім. Ну а мы развітваемся с Валерием Ковалевским на невызначаны час. На гэтым усё. Подписывайтеся на социальные сетки агентства Евроатлантычнага супрацоўніцтва. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады, ставьте свои подабайки, наскайте на звоночек, расширвайте, и будет таки анонс. Все ж таки сачыць мы будем не только, так сказать, просто читаючы ваши паведамленні, але і праз эфиры, тому что прадстаўніца коалиции за вызваленне палітвязняў Настасья Костюгова пакуль яшчэ застаецца у эфирах Еврорады, і завтра будзе наступны наша сустрэча с Настасьей. Так что сачыце за абвесткамі і подключайтеся, задавайте свае пытанні. До сустрэчы, жыве Беларусь, і віншую усіх с надыходзячым днём волі. І спасылачка ёсць у нашым апісанні да гэтага стрыма, збор на вызваленых палітвязняў, які ладзіць Байсол. Калі ласка, калі ёсць такая магчымасць, зайдзіце, падтрымайце і дапамажыце людзям знайсці сваё месца ў новым жыцці. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.